Хвала Христу! Усім прывітанне, з вами ксёндз Олег Мулко. Сёння 10 мая ў літургіі касцёла 6-я велікодная нядзеля. Запрашаю да прагляду разважання. Дарагія браты і сёстры, сёння мы становімся на парозе таямніцы, якая превышае любое чалавечае разуменне. Гэта таямніца Божай прысутнасці сярод нас і ў нас саміх. Езус у Евангеліі дае нам абяцанне, якое мусіць нас напаўняць радасцю. Калі любіце мяне, будзеце захоўваць мае запаведзі, і я папрашу Айца і дасць вам іншага суцяшальніка, каб быў з вамі навекі. Звярніце ўвагу, што Езус не кажа проста верце, але любіце, калі будзеце любіць. Гэта любоў не ёсць нейкім звычайным сентыментальным пачуццём, ці проста пустымі словамі, гэта канкрэтная форма, яна выяўляецца ў захаванні запаведзяў. Езус кажа, калі будзеце захоўваць мае запаведзі. Нельга казаць, што Божа, я цябе люблю, і працягваць жыць так, як быта мяне нічога не абавязваюць нейкія запаведзі, альбо вообще адкіданне Бога і касцёла. Любоў, як у Святое Пісанне вучыць нас, любоў без учынкаў мёртвая. Езус ведае нашу слабасць, дарагія браты і сёстры, Ён ведае, што нам часамі цяжка, што не хапае сілаў, матывацыі захоўваць запаведзі. І таму Ён абяцае нам таго, хто стане нашай сілай і нашай радасцю, суцяшальніка, духа праўды. Што ж робіць гэты дух? У першым чытанні мы бачым, як гэта адбываецца на пачатку першага касцёла, дзе Філіп прыйшоў у Самарыю, туды, дзе габрэі неахвотна хадзілі, абміналі гэтую тэрыторыю, гэтую зямлю, дзе паняцце чыстасці, нячыстасці было перашкодай і для саміх габрэяў, каб мець адносіны з самаранамі. І што там адбылося? Людзі слухалі, прымалі Слова Божае, прымалі Евангелія, бачылі цуды, аздараўленні, нячыстыя духі выхадзілі, і ў горадзе была вялікая радасць. Гэта пэўная духоўная рэвалюцыя, што слова, што Бог, Бог Яхве, Бог Абрагама, Ісаака і Якуба ідзе да іншых народаў, да іншых людзей, не габрэяў. Але заўважце, самаряне былі ахрышчаныя, прынялі слова, былі ахрышчаныя ў імя Езуса Хрыста, сказалі, так можна сказаць, сталі хрысціянамі, але адразу яшчэ Дух Святы не зышоў на іх. Патрэбна было, каб Пётр і Ян усклалі рукі. Чаму так? Гэта паказвае пэўнае адзінства касцёла. З паслання Духа Святога не ёсць нейкай асабістай, прыватнай справай чалавека, але заўсёды адбываецца ў супольнасці, у целе Хрыста, у містычным целе Хрыста. Мы не проста самотныя вернікі і толькі індывідуальны нейкі пэўны шлях адносінаў з Богам і з Духам Святым маем, але мы касцёл, супольнасць касцёла, і Дух Святы, суцяшальнік, між іншым, дзейнічаюць у супольнасці касцёла для дабра гэтай супольнасці, каб гэтыя плады Духа Святога дзейнічалі для супольнасці, не толькі асабіста для мяне. Дарагія браты і сёстры, святы Пётр у другім чытанні захвочвае нас, кажучы, што Хрыста Пана свяціце ў сэрцах вашых, будьце заўсёды гатовыя даць адказ кожнаму, хто патрабуе ад вас слова пра вашу надзею. Пра якую ідзе надзею гаворка? Пра надзею, што мы не пакінутыя, што мы не сіроты, бо сірата — гэта той, хто не маюць Айца, а ўсе мы маем Айца нашага, які у нябёсах. І таму Дух Святы дзейнічаюць, даець нам гэтую ласку адчування, што мы дзеці Божыя, што мы маем Айца ў нябёсах. І справа такая, ці адчуваем мы гэта, ці бачым Духа Святога ў сваім жыцці. Часта мы можам скардзіцца, што мы адзінокія, пакінутыя, што Бог маўчыць, не чуе нас, не дае нам пэўнай дапамогі ў нашых нейкіх штодзённых справах і цяжкасцях. Але Езус кажа, што я не пакіну вас сіротамі. Мы не сіроты,
Айцец Нябесны заўсёды з намі, Ён дзейнічае праз Духа Святога ў нашым жыцці. Як гэта убачыць, распазнаць, чаго мы патрабуем, каб гэта убачыць, распазнаць? В першую чаргу адкрытасці на Бога. Езус таксама ў Евангелі кажа такія словы, што у той дзень спазнаеце. Дарагія браты і сёстры, гэта не зусім можа пра будучыню нашага жыцця пасля смерці, у той дзень спазнаеце, але таксама гэта можа быць тое, што ў той дзень, калі мы адкрыемся на Духа Святога, што мы прымем Духа Святога, убачым Яго дзеянне ў нашым жыцці, і тады убачым самого Хрыста і Айца нашага Нябеснага ў нашым жыцці. Не заўсёды мы ведаем пра Духа Святога, пра Святую Тройцу, але не заўсёды мы адкрытыя на дзеянне гэтага Духа. Таму, дарагія браты і сёстры, каб адкрыцца на любоў, адкрыцца на захаванне запаведзяў, старанне захавання запаведзяў у нашым штодзённым жыцці, мы патрабуем супрацоўніцтва з Духам Святым. Быць адкрытымі на Духа, прасіць, каб Дух Святы дзейнічаў у нашым жыцці. Бог хоча дзейнічаць, Ён прабывае вакол нас, сярод нас, у нас саміх, толькі шмат чаго залежыць ад нас саміх. Адкрыцца на гэта, распазнаць прысутнасць Бога, прысутнасць Духа Святога ў нашым жыцці. Дух Святы прысутны ў сакраментах, прысутны у нашых супольных малітвах, калі мы збіраемся на супольную малітву. Дух Святы прамаўляе да нас праз Слова Божае. І такім чынам з'яўляецца гэтым нашым заступнікам, суцяшальнікам, які дапамагаюць нам знайсці гэты Христовы супакой у нашым штодзённым жыцці. Таму жадаю вам гэта, каб вы шукалі Духа Святого, распазнавалі. Ён ёсць, шукаць, можна так сказаць, надта не патрэбна яго, распазнаваць Духа Святога ў сваім жыцці, у розных момантах штодзённага жыцця, каб Ён накіроўваў вас, нас, мяне да Езуса Хрыста, да захавання Божых запаведзяў, каб такім чынам мы паказвалі сваю любоў да Айца нашага Нябеснага. Амен. Дзякую ўсім за ўвагу. Таксама хацеў бы, можа так, хто ўжо да канца даглядзеў, развітацца. Апошняя мая пропаведь, маё казанне на гэтым канале у гэтым месяцы і ў гэтым праекце. Дзякую усім, хто гэтыя некалькі гадоў быў з намі, слухаў мае казанні. Дзякую адміністратару гэтага YouTube-канала мужчыны святога Юзафа Віталію. І вам, дарагія браты і сёстры, да сустрэчы, можа, яшчэ калі-небудзь на гэтым канале ці на іншых каналах, альбо запрашаю таксама ў касцёл Святога Духа ў Віцебску. Да сустрэчы з Богам, з малітвай за вас. Таксама спадзяюся, што з вашымі малітвамі за нас, якія прапаведавалі вам на гэтым канале святароў, і таксама аб развіцці гэтага канала. З Богам, усім добрага тыдня, пакуль. Хвала Христу! Рад, что вам понравилось это видео. Община Мужчины Святого Иосифа хочет и дальше развивать свои интернет-проекты. Сайт, YouTube-канал, Instagram, TikTok. И вы можете в этом помочь. Будем благодарны за лайк под видео, репост своим друзьям. Будем признательны за пожертвования. Как сделать пожертвование, узнаете по ссылке в описании под видео. Во вкладке о канале. А также отсканировав QR-код. Также можно воспользоваться функцией спонсорства от YouTube. Ваши замечания, идеи, предложения пишите в комментариях.
Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Спасибо за молитву и помощь. С Богом!